Ідэя плюс дзеянне раўно вынік. Лідары Савета працуючай моладзі гэтую формулу сумесна актывуюць і маштабуюць. На форум працуючай моладзі прыбыў актыў з усіх рэгіёнаў краіны. Суперактыўнага ўдзельніка з Мазыра Віталя Кісілёва у блізкім коле ўжо празвалі ідэйным генератарам. Маладыя лідары ўжо в асобе ў жыццё цэлы багаж сацыяльна карысных ідэй. Проекты совершенно разные, то есть это от профориентационных проектов до волонтерских проектов. Например, по профориентации мы проводим в школах встречи, я именно как представитель технического образования продвигаю техническое образование. Делаем мастер-классы по программированию и робототехнике совместно с образовательным центром РКОД. По волонтерской деятельности я тоже являюсь волонтером общественного объединения «Право на жизнь». Это объединение, которое помогает людям с алко- и наркозависимостями. То есть проводим профилактики в учебных заведениях, проводим профилактики для студентов в центре реабилитации, людей, которые уже в зависимости и хотят от нее избавиться. Также мы приглашали в центр реабилитации спортсмена, мастера спорта международного класса по гиревому спорту. Сергей Дорожко есть у нас такой в городе Мозыре. И вот он показывал мастер-класс, приобщал ребят к спорту. Маленький регион, вялікія перспектывы. Такое крэда рэспубліканскага форуму працуючай моладзі. У аснове прэзідэнцкая ідэя паказаць, што жыццё б'е ключом не толькі ў сталіцы, але і ў рэгіёнах. Рэчца, дарэчы, стала ўжо трэцяй кропкай у маршруце праекта. І ў сталіцы беларускіх нафтавікоў праграма форума не абышлася без пазнавальна-тэматычнага інтэрактыву. Много не берем. При контакте с телом нефть нагревается и становится жидкой. У рэчцы маладых людзей пазнакомілі з патэнцыялам раёна і горада. Больш за палову мясцовай прадукцыі пастаўляецца на экспарт. Развіваюцца ўсе сферы і сектары, у тым ліку АПК і сацыяльны вектар. А гэта значыць, што ёсць усе магчымасці, каб працаваць, зарабляць і адпачываць, падкрэслілі спикеры проекта. Проект действительно очень востребован и интересный для молодежи, поскольку и формат, они приезжают, вот приехали сегодня представители областного совета работающей молодежи, то есть посмотреть, как устроена жизнь у вас, какие у вас формы работы, методы. Это и реклама города, и мы презентуем не только, вот скажем, какие-то культурные ценности, патриотические, но и именно рабочие. То есть вот сегодня посетим предприятия. У праграме форуму, акрамя культурна-пазнавальнай праграмы, запланаваны экскурсіі на заводы-флагманы. Акрамя нафтавай творчасці, увагу моладзі прыцягнуў метызны завод і конны двор. Расказалі таксама і пра іншыя маштабныя праекты, якія штогод аб'ядноўваюць сотні і тысячы маладых людзей і сем'яў. Форум направлен на, как минимум, знакомство с коллегами, передачу какого-то опыта, передачу каких-то, может быть, проектов, которые будут в дальнейшем реализовываться не только на территории городов, но и по всей республике. В основном молодежь приехала с области. Приехали не с пустыми руками, они приехали, самое главное, с какими-то идеями для дальнейшей реализации их. Не только в Реческом районе и городе Речице, но и на территории области. Да поездкі ў Рэчыцу працоўную моладзь пазнаёмілі з культурна-вытворчым патэнцыялам Магілёўшчыны і Віцебшчыны. Наступны горад вызначыць онлайн-галасаванне, якое стартуе ў бліжэйшы час. Ірына Драбышэўская, Ігор Марышченка, тэлерадыёкампанія «Гомель».